Лукашенко памілаваў Андрэя Уцюрына. Пра гэта першым паведаміў блогер Сергей Петрухін, а пазней інфармацыю пацвердзілі крыніцы нашай Нівы. Уцюрын – гэта былы намеснік дзяржсакратара Рады бяспекі Беларусі і былы кіраўнік службы аховы Лукашэнкі. Асуджаны ён быў у 2019 на 12 гадоў турмы за тое, што атрымаў хабараў на амаль 200 000 долараў ад расійскага бізнесу. Лукашэнкаўскі сілавік узамен за грошы дапамагаў атрымліваць выгадныя кантракты на пастаўкі ў дзяржаўныя органы. Па выніку Уцюрын не адседзеў і паловы свайго тэрміну. Старая песня. Карупцыянеры, рабаўнікі і нават забойцы значна бліжэйшыя рэжыму Лукашэнкі, чым прыхільнікі законнасці і непарушэння нормаў Канстытуцыі, такіх як, напрыклад, адвакат Максім Знак. Для апошніх у Беларусі турмы, штрафныя ізалятары, забарона на перапіску і ніякай амністыі. А вось забойцаў Рамана Бандарэнкі нават на допыт не запрасілі, не тое, каб на суд. Лукашенко ж ясна сказаў, яму не да законаў. Не здзіўлюся, калі карупцыянер Уцюрын пасля памілавання зноў выплыве недзе побач са сваім ідэйным настаўнікам, галоўным карупцыянерам Беларусі Александром Лукашенко. Вітаю вас, гэта праграма «Тыдзень з Ігарам Кулеем», і сёння ў нас усё самае цікавае за мінулыя 7 дзён. Навіны з палёў Генасамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у Нью-Йорку і спроба рэформы аб'яднання. Супярэчнасці паміж гэтымі краінамі сёння настолькі вялікія, што прыняць некае рашэнне, якое б задавальняла ўсіх, сёння гэта немагчыма, рэальна. Здымачная група Белсата злавіла манахіню Свята-Елісаветинскага манастыра, што падтрымлівае вайну Расіі супраць Украіны за гандлем у Польшчы. Эксклюзіўны рэпартаж з месца падзеяў. Пайду аддам ім тое, што купіла. Вельмі здзіўленая, што яны ўвогуле тут прысутнічаюць з такой пазіцыяй. І чыноўнікі хаваюць ад беларусаў праўду пра рэальны стан рэчаў у сельскай гаспадарцы. Белпол перадаў нам дакументы, у якіх бачны рэальны размах праблемаў. Очень большое количество магазинов закрылось из-за этого. Но про это, естественно, никому не говорят, потому что если это станет известно, значит, надо будет кого-то найти виноватого. Расійскае войска працягвае наступаць на тэрыторыі Украіны. Найбольш складаная сітуацыя на поўдні Донбасу. Украінскія часткі, што абараняюць Вугледар пад пагрозай акружэння. Не менш важныя падзеі для украінскага супрацьстаяння адбываліся і за акіянам. У Злучаных Штатах, куды на гэтым тыдні для ўдзелу ў Генеральнай асамблеі ААН выправіўся Владзімір Зеленскі. Пра найважнейшае на ваенным і палітычным украінскіх франтах апавядзе Андрэй Сульжац. Вугледар сёння адзін з самых гарачых пунктаў на мапе Украіны. Расійскія сілы паступова атачаюць калісьці 15-тысячнае шахцёрскае мястэчка. Вугледар, як раней Бахмут ці Часаў Яр, практычна знішчаны. Паводле шэрагу назіральнікаў, украінскія сілы вымушаныя пакінуць паселішча, але байцы 72-й брыгады ўзброеных сілаў зняпраўджваюць такія чуткі. Хочу развіць усе сумнівы. Хочу развеять усе сумневы і думкі псеўдаэкспертаў пра тое, што 72-я брыгада выйшла з гораду Вугледар. Цяпер, нягледзячы на цяжкія штурмы і абставіны, мы на месцы. Расійскія войскі спрабавалі ўзяць Вугледар у пачатку паўнамаштабнага ўварвання. Выхад на адміністрацыйныя межы Луганскай і Данецкай вобласцяў дэклараваўся Пуціным як адна з больш зразумелых мэтаў гэтак званай спецыяльнай вайсковай аперацыі. Акрамя гэтага, горад мае стратэгічнае значэнне. Ён размешчаны на ўзвышшы і на стыку двух франтоў у Данецкай і Запарозскай вобласці. Втрата Вугледару загрожує тим, що ворог... Страта Вугледару пагражае тым, што вораг пасля таго, як захопіць гэты вельмі выгадны вузел абароны з вышынямі, яму будзе зручней далей наступаць і згортваць фронт на тэрыторыі паўднёвага Донбасу. Не менш складаны быў тыдзень для Украіны і на дыпламатычным фронце. Владзімір Зеленскі завяршыў свой 4-ты за час паўнамаштабнай вайны візіт у ЗША, дзе прэзентаваў амерыканскім палітыкам план перамогі. Крыніцы выдання Wall Street Journal адзначаюць, у адміністрацыі Байдена планам, цытата, няўражаныя. Маўляў, гэта збольшага спіс патрабаванняў зброі, без канкрэтыкі пра палітычныя і эканамічныя крокі. Тым не менш, дапамога памерам 8 мільярдаў усё ж паступіць. Зараз мы павінны ўмацаваць пазіцыі Украіны на полі бою. І вось чаму сёння я з гонарам абвяшчаю пра новы пакет дапамогі ў галіне бяспекі на суму 2 мільярды 400 тысяч долараў. Яшчэ 5,5 мільярдаў долараў вылучаць да панядзелка, калі ў ЗША заканчваецца фінансавы год. Дапамога ўключае першую партыю высокадакладнай планернай бомбы Joint Stanford Weapon.
Не меншую важнасць для ўкраіны мелі сустрэчы з абодвума кандыдатамі на прэзідэнцтва ЗША. Дэмакратка Камала Гэрыс падзяліла бачанне Зеленскага наконт заканчэння вайны, ды ўпікнула Трампа ў нібыта жаданні памяняць мір на тэрыторыі. Гісторыя паказала нам, што калі мы дазволім агрэсарам кшталту Пуціна бяскарна захопліваць землі, яны працягнуць гэта рабіць. І Пуцін можа нацэліць на Польшу, краіны Балтыі ды іншых саюзнікаў з НАТО. А вось размова з Трампам магла і не адбыцца. Сустрэцца з ім у ягонай рэзідэнцыі ў Флорыдзе украінскі бок адмовіўся, каб візіт не ўспрымаўся як падтрыманне кандыдата ад рэспубліканцаў. Пры гэтым на радзіме Джо Байдена ў Пенсільваніі Зеленскі наведаў завод для вытворчасці боепрыпасаў. Трамп не хаваў абурэння гэтай сустрэчай, але ў выніку знайшоў для Зеленскага гадзіну ў сваім графіку ў Нью-Йорку. Для нас вялікі гонар, што прэзідэнт з намі, а ён прайшоў праз шмат усяго. Ён прайшоў праз каласальныя рэчы, як, напэўна, ніхто іншы. Амаль ніхто іншы ў гісторыі, калі ўжо на тое пайшло. І мы збіраемся абмеркаваць гэта і паглядзець, што мы зможам прыдумаць. Але гэта вялікі гонар, што вы тут. Таксама Трамп заявіў, што ў выпадку перамогі на выбарах 5 лістапада неадкладна пачне працаваць над урэгуляваннем канфлікту. Пры гэтым ён будзе працаваць як з Украінай, гэтак і з Расіяй. Андрей Сульжыц, Белсат. Паралельна з Генеральнай асамблеяй Арганізацыі Аб'яднаных Нацый у Нью-Йорку адбываецца вялікая колькасць дадатковых падзеяў. Адна з іх саміт будучыні ААН, дзе на фоне войнаў па ўсёй планеце дэлегаты спрабавалі разважаць аб мірных мэтах і нават падпісалі пакт, які мае стаць пачаткам зменаў свету да лепшага. Ці будуць у рэчаіснасці працаваць захады, прадстаўленыя ў прынятых дакументах, высвятляла Кацярына Гардзеева. Сёння ў свеце ідзе 110 узброеных канфліктаў рознай ступені інтэнсіўнасці. Толькі летась у іх загінулі больш за 200 000 чалавек. Міжнародная структура, створаная пасля Другой сусветнай вайны, Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў, уласна і мелася не дапусціць да такога стану. Крызіс эфектыўнасці прызнаў і генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрэш. На саміце ў Нью-Йорку ён прэзентаваў пакт для будучыні. Дакумент павінен пакласці пачатак глобальнай рэформе структуры, але важных зменаў можа не адбыцца. На гэтым тыдні Расія, а ўслед за ёй і Беларусь, галасавала супраць ратыфікацыі пагаднення. Што гэта значыць для будучага развіцця ААН і для нас з вамі? Плануецца, што ў першую чаргу рэформа ААН закране Раду бяспекі. Праца менавіта гэтага органу выклікае большасць пытанняў у міжнароднай супольнасці. Сёння Рада бяспекі складаецца з 15 удзельнікаў. 5 з іх – ЗША, Вялікая Брытанія, Францыя, Кітай і Расія – сталыя чальцы з правам вета. 10 астатніх абіраюцца паводле геаграфічнага прадстаўніцтва. 2 краіны ад Азіі, 2 ад Лацінскай Амерыкі, 3 ад Афрыкі, 2 ад Заходняй Еўропы і 1 ад Усходняй Еўропы. Часовыя чальцы займаюць крэсла 2 гады. Важныя рашэнні прымаюцца большасцю – 9 з 15 галасоў, у тым ліку са згоды ўсіх 5 сталых чальцоў. Пакуль прыватныя інтарэсы некага з вялікай пяцёркі не закранаюцца, схема працуе. Потым жа у хаду ідзе тое самае права вета. За ўвесь час існавання Рады бяспекі права вета прымалася амаль 300 разоў. Найбольш якраз такі гэтым правам карысталася Расія ці Савецкі Саюз яшчэ ў той час, іншыя краіны, як то Злучаныя Штаты, Францыя, Вялікабрытанія і Кітай у значна меншай ступені. Але калі яны карысталіся гэтым правам ветам, яны карысталіся менавіта для таго, каб адстойваць свае інтарэсы. Таму ёсць ціск, ёсць крытыка, ёсць спробы памяняць гэтую практыку. Паўнамаштабная агрэсія Расіі супраць Украіны падкрэсліла праблему права вета. Так, чальцы Рады прызначаюць паседжанні, прысвечаныя вайне, а Расія, каб зацягнуць працэс, ініцыюе ўласныя, ужо прысвечаныя перадачы заходняй зброі Кіеву. І так па коле. Толькі па ўкраіне праводзіцца 50-60 паседжанняў на год. 4-5 сустрэч штомесяц, гэта вельмі шмат. Насамрэч, гэта даволі сур'ёзная нагрузка на тыя дэлегацыі, якія там удзельнічаюць. І немагчыма не склікаць гэтыя сустрэчы, бо сапраўды адбываюцца рэальныя злачынствы з боку Расіі, это і агрэсія, і, в прынцыпе, ваенныя злачынствы. Разам з тым дасягнуць нейкіх рашэнняў практычна немагчыма. Чаму? Першая праблема – это тое, што
адзін з чальцоў, пастаянных чальцоў Рады бяспекі Расія з'яўляецца удзельнікам гэтага канфлікту. Складаная бюракратыя і неабмежаванае права вета паралізуюць Раду бяспекі. Пакт аб будучыні, прапанаваны Гутэрышам, павінен калі не вывесці міратворчы орган з паралюшу, то, прынамсі, намеціць шляхі лячэння. Але ёсць нюанс. Гэты дакумент мае характар рэкамендацый. Это дэкларацыя аб жаданнях, аб намерах, но этот документ нікога ні да чога не абавязвае. Гэтая надзея ААН складаецца з дзвюх частак: глобальнай лічбавай дамовы і дэкларацыі аб будучых пакаленнях. У тэксце пералічаны 56 дзеянняў, на падставе якіх маюць паўстаць будучыя рэформы. Але і тут у чальцоў арганізацыі кансэнсусу няма. Была спроба России унесці літаральна ў апошнюю хвіліну папраўку пра тое, што краіны не будуць умешвацца ва ўнутраныя справы. То бок это такая даволі звычайная класічная норма, якую любяць выкарыстоўваць і Расія, і Беларусь, і іншыя краіны аўтарытарныя. Эта папраўка не была падтрымана. І ў выніку Расія адмовілася падпісваць. А апынуўшыся ў вялізнай меншасці... Меншасць – гэта ўсяго 6 краінаў. Акрамя Расіі з Беларусю, гэта Іран, КНДР, Нікарагуа, Сірыя і Судан. За галасавалі 143 дзяржавы. Яшчэ 15 устрымаліся. Гэтая рэзалюцыя выявіла, якую падтрымку Расія мае насамрэч у свеце. Ёсць такое правило: калі ты не ўпэўнены ў тым, што набярэш галасы, нават не вынось сваё рашэнне на галасаванне. Ну і вось тут яны пайшлі ва-банк, і яны прамахнуліся, памыліліся, і гэта моцна адаб'ецца на іх рэпутацыі таксама менавіта ў вачах глобальнага поўдня, на які так часта любяць спасылацца і Лукашенко, і Пуцін, нібыта гэта тая глобальная большасць, якая падтрымлівае іх у вайне супраць Украіны. Аднак параза Масквы на галасаванні не азначае перамогі цывілізаванага свету і развязання ўсіх праблемаў ААН. Тут, мне падаецца, сітуацыя тупіковая, таму што любое рэфармаванне Рады бяспекі можа адбыцца толькі пры ўмовах, калі ёсць кансэнсус паміж 5 пастаяннымі чальцамі Рады бяспекі. Але супярэчнасці паміж гэтымі краінамі сёння настолькі вялікія, што прыняць нейкае рашэнне, якое б задавальняла ўсіх, сёння гэта немагчыма, нерэальна. За ўвесь час існавання арганізацыі сур'ёзныя праўкі ў статут ААН уносіліся 5 разоў. Цяперашнюю спробу Гутэрыш называе перазапускам сістэмы з мэтаю стварэння лепшага свету. Хаця, прынамсі, адну з прапанаваных у Нью-Йорку рэформаў насамрэч здзейсніць магчыма. Дазволіць выкарыстанне тэхналогіі электроннай пошты на замену факсам, што выкарыстоўваюцца ў ААН дагэтуль. Малы крок для чалавецтва, але велязарны скачок для міжнароднай супольнасці. Кацярына Гардзеева, Белсат. Лукашэнкаўскі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў звярнуўся да літоўскага народа з палымянай прамовай пра сяброўства і выгадную супрацу. Пачуўшы такое, адразу ўяўляецца, як нейкае аўтарытэтнае літоўскае выданне надрукавала адпаведны артыкул, размясціўшы яго на развароце. І як літоўцы, закінуўшы нагу на нагу, папіваючы раніцай капучына на утульных тэрасах віленскіх ды ковенскіх кавярняў, прасякаюцца беларускім дружалюбем. Так гэта, пэўна, уяўляў сабе сам Максім Рыжанкоў, калі выліваў на паперу свае думкі, але праўда аказалася куды прасцейшай. Артыкул выйшаў на старонках лукашэнкаўскага прапагандысцкага выдання «Савецкая Беларусь». Прабачце, «Беларусь сегодня». Ну і як вынік, чыталі рыжанкоўскія разважанні не літоўцы, а ў асноўным такія ж, як і ён, вертыкальшчыкі ды ідэолагі рознага калібру. А шкада. Я б вельмі хацеў, каб літоўцы пабачылі гэты артыкул. Па-першае, каб лепш разумець рэжым у суседняй краіне і поўную дэградацыю маралі і сумлення ў служак Лукашэнкі. Ну а па-другое, каб пасмяяцца. Артыкул Рыжанкова тая яшчэ камедыя. І вось чаму. Гэтак званы міністр прыводзіць шмат лічбаў па эканоміцы, называе нейкія адсоткі, намагаецца распавесці літоўцам, як добра было прабіць бізнес з Лукашэнкам.
Страты Літвы ад разрыву сувязяў з Беларусю Рыжанкоў ацаніў у $1 мільярд, і без гэтага гандлю, паводле ягоных словаў, літоўская эканоміка ўжо сыплецца, а будзе яшчэ горш. Відавочна, што спадар Максім жыве ў свеце прапагандысцкіх фантазіяў, чэрпае інфармацыю з артыкулаў, такіх жа, як і ён сам пісакаў у савецкай Беларусі, і таму не ведае, што маленькая Літва па эканамічных паказніках даўно на галаву вышэй за беларускі эканамічны рай, створаны Лукашэнкам і тысячамі ягоных прыкарытных карупцыянераў. Калі б Рыжанкоў не ружовых поні лічыў, а адкрыў інтэрнэт-старонку Міжнароднага валютнага фонду ці Сусветнага банку, то б ведаў, што валавы ўнутраны прадукт Беларусі гэта $72 мільярды, а ў Літве 78 мільярдаў. З адным нюансам. Насельніцтва Беларусі гэта 9 мільёнаў чалавек, а Літвы няпоўныя 3. Нескладаная матэматыка дае нам $7800 валавага прадукту на аднаго беларуса і $27 000 на аднаго літоўца. Розніца ў 3,5 разы. Каб правесці паралелі, гэта каб Рыжанкову пра тое, як трэба эканоміку аздараўляць, расказваў бы чыноўнік з Папуа-Новай Гвінеі, Конга альбо Зімбабве. Здагадваецеся, што падказаў Максім Рыжанкоў на такія лекцыі. Але сам ён лічыць, што можа павучаць літоўцаў, як эканоміку трэба будаваць. Смешна, праўда? Я думаю, літоўцы, калі б маглі, пачыталі бы, пасмяяліся. У Літве добра ведаюць, што гэта не іхныя суайчыннікі ў Беларусь з'язджаюць працаваць. Гэта якраз такі грамадзяне Беларусі за апошнія 5 гадоў атрымалі каля 1 мільёна першасных відаў на жыхарства ў еўразвязе. Настолькі ў Беларусі ўсё добра. Но пра абсалютную дэградацыю маралі прадстаўнікоў менскага рэжыму літоўцы даведаліся б, дачытаўшы артыкул да канца. Бо ўсё, што ім прапануе ў сваім тэксце Рыжанкоў, плаціць грошы. Купляйце ў нас электрычнасць, купляйце паліва, купляйце харчовыя тавары і давайце адкрываць мяжу. А яшчэ абмены давайце рабіць. Будзем зноў да вас з канцэртамі ездзіць. Такія вось Рыжанковы, светапогляд якіх абмежаваны палкай каўбасы, не ў стане паглядзець на свет шырэй, зразумець, што недзе там у людзей, акрамя каўбасы, ёсць яшчэ маральныя вартасці. Пра іх і нагадалі спадару Максіму у літоўскім міністэрстве замежных справаў. Прабачце, што вялікі тэкст, але я зацытую заяву літоўскага міністэрства амаль цалкам. Рэжым Лукашэнкі выдатна разумее, пры якіх умовах можна чакаць аднаўлення адносін паміж Літвой і Беларусю, якія абрынуліся па віне рэжыму. Вызваліць усіх палітвязняў, выплаціць ім кампенсацыі ўсім беларусам, якія пацярпелі ад гвалту рэжыму, прыцягнуць да адказнасці вінаватых у гвалце і зверствах не толькі непасрэдных выканаўцаў, але і тых, хто аддаваў загады, а таксама правесці свабодныя і справядлівыя выбары, забяспечыць адказнасць рэжыму і аднавіць справядлівасць у дачыненні да народа Беларусі, які пацярпеў ад гвалту. Выплаціць кампенсацыю украінскаму народу, які пацярпеў ад ваеннай агрэсіі і злачынстваў супраць чалавечнасці, у тым ліку за дапамогу выкраданні украінскіх дзяцей. Ну а таксама кампенсаваць страты, панесеныя Літвой у абароне ад панесенай гібриднай агрэсіі. Канец цытаты. Вось вам і план, спадар Рыжанкоў. Дарожная карта. Рабіце, выконвайце па пунктах, і будзе і экспарт калію, і гандаль палівам, і адкрытыя межы. А калі вы не ў стане вярнуць законнасць у Беларусі, то ідзіце махаць сваёй каўбасой у іншае месцы. І працягваем выданне прыемнай навіной. Адразу 2 беларускія кінапрацы, звязаныя з Белсатам, былі адзначаныя журы на кінафестывалях. Серыял «Працэсы» Андрэя Кашперскага і Міхася Зуя зняты нашым тэлеканалам, перамог у намінацыі «Quick Killer» на міжнародным фестывалі серыялаў ў чэшскім Брно. А фільм Мары Тамковіч «Пад шэрым небам», які распавядае гісторыю журналісткі Белсата Кацярыны Андрэевай, стаўся найлепшым дэбютам на фестывале «Польскае кіно» ў Гдыні. Ну а іншыя важныя падзеі тыдня ў скароце за 100 секундаў. Ад палітычных вязняў, якія выйшлі ў верасні па гэтак званым памілаванні, патрабуюць весці агентурную дзейнасць супраць дэмакратычных сілаў і фондаў замен на тое, што іх зноў не кінуць за краты. Паводле ініцыятывы Dissident BY вербаваннем займаюцца кдэбісты. Праваабаронцы заклікаюць пры магчымасці не пагаджацца на супрацу з сілавікамі, а калі вы ўсё ж такі сталіся ахвярою ціску, не маўчаць пра гэта. Москва ўзмацняе ядравы шантаж. Владимир Путин прэзентаваў праект абноўленай расійскай ядравай дактрыны. Адно з дапаўненняў, Расія пакідае за сабой права ўжыць ядравую зброю ў выпадку агрэсіі супраць Беларусі. Паводле прэс-сакратара Дмітрия Пескова, абнаўленне дактрыны гэта сігнал захаду пра наступствы ўдзелу ў нападзе на Расію рознымі сродкамі і не абавязкова ядравымі.
На прадпрыемстве «Цыбулька Бел», якое належыць нямецкаму бізнесоўцу і дэпутату Йоргу Дорнау, выкарыстоўвалі працу палізняволеных. На плантацыях цыбулі каля Ліды працавалі вязні з цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў. Адзін з іх на умовах ананімнасці распавёў журналістам Reform.BY, што праца на плантацыях не была прымусовую. Палітычным вязням плацілі заробак, але толькі на пастанову брыгадзіра. Цыбулю перабіралі для гандлёвай сеткі «Еўраопт». Лукашенко готовы укладывать сродкі робота-тэхніку на наэлектроніку, праесці ў паскораным фармаце навукова-тэхнічную рэвалюцыю і нават анансаваў стварэнне айчыннага мабільнага тэлефона. Пра ўсё гэта ён напавёў на сустрэчу са студэнтамі універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі. Іх жа заклікалі распрацаваць у БДУІР высокадакладную ракету, устойлівую да сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. На сустрэчу Лукашенко паказаў свой мабільны тэлефон, у якім стаіць распрацоўка КДБ супраць праслухоўвання. Мы яшчэ на секунду вяртаемся да падзеі, якія звязаныя з Генасамблеяй ААН, дзе была запрошана і абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Яна правяла там некалькі дзён у Нью-Йорку, Вашынгтону, Чыкага, а зараз да эфіру далучаецца Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай, які таксама ўдзельнічаў у мерапрыемствах у Злучаных Штатах. Добрый вечар, Франаку. Добрый вечар. Вось якраз вяртаюся ўжо у Вільню. Ну вось, злавілі па дарозе. Франаку, я бачу інфармацыю ўсю, якая выходзіла ў афіцыйных каналах Святланы Ціханаўскай. Сустрэлася яна з прыблізна 4 дзясяткамі замежных палітыкаў-дыпламатаў. Павестка таксама знаёмая: намаганні па вызваленні палітвязняў, падтрымка беларускай грамадзянскай супольнасці, сродкам масавай інфармацыі, тэзіс пра мірныя перамовы па ўкраіне толькі з удзелам беларусаў за сталом. Але ці ёсць нейкія канкрэтныя вынікі па гэтых накірунках? Ну, канкрэтна мы знайшлі новыя кантакты, краіны, якія захоўваюць сувязі з рэжымам, і гандлёвыя, і палітычныя, і маглі б патэнцыйна стаць медыятарамі. Гэтыя кантакты яны не спрацуюць сёння-заўтра, але магчыма бліжэйшай будучыні. Потым некалькі краін пагадзіліся удзельнічаць у фондзе гуманітарным падтрымкі рэпрэсаваных, і ў бліжэйшыя некалькі месяцаў будуць зробленыя аб'явы. То бок Швецыя, Нарвегія сталі першымі, яшчэ мы спадзяёмся мінімум 2 краіны ў бліжэйшы час укладуцца ў гэта. Пазнаёміліся з новым генсекам Рады Еўропы, таму што мінулая сышла Буріч, і зараз новы прыйшоў, які ў прынцыпе унікае там у нашыя справы, і у нас ёсць некалькі праектаў. Так, гэта мабільнасць беларусаў, каб рэалізаваць той план, які ПАСЕ прапановвае. Гэта візы, адкрытыя межы, стыпендыі для беларусаў, каб Рада Еўропы падтрымала, плюс інфармацыйны пункт у Вільні запусціць Рада Еўропы для Беларусі, і мы прагаварылі гэтыя рэчы. Потым прагаварылі пытанне палітвязняў і некалькі сцэнароў, якім чынам працягнуць гэты працэс, каб давесці, як вы самі казалі, спадар Ігар, каб давесці да вызвалення ўсіх. Таму што зараз мы бачым, што рэжым вызваліў некалькі дзясяткаў, пасадзіўшы столькі ж. Наша задача гэта спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх. Каб там у людзей, якія працягваюць жыць і змагацца ў Беларусі, не было адчування, што заўтра прыйдзе КГБ і пачнеце вербаваць і садзіць. Ну і таксама медыі. Вельмі важная это медыа прысутнасць. Беларусь як бы не цэнтральная тэма міжнароднай палітыкі цяпер. Гэта Украіна, гэта Ізраіль, Ліван. І тут было вельмі цяжка вось беларускую тэматыку пра сувязь. Я думаю, што гэта атрымалася. Я б не сказаў, што там рэжымная дэлегацыя мела нейкія там поспехі. Іхняе галасаванне ў ААН за рэформу статуту ААН, яно паказала, што яны проста марыянеткі ў Пуціна, і разам з Нікарагвай і Паўночнай Карэяй выконваюць ролю Масквы. Але я бачу таксама, што і іншыя краіны яны цяпер адрозніваюць, што ёсць дэмакратычная Беларусь, прадстаўленая Ціханаўскай, ёсць рэжымная Беларусь, якая здае краіну Пуціну. І гэта ўжо не трэба тлумачыць. Я хочу запытацца тут словамі Святланы Ціханаўскай. Яна іх сказала падчас удзелу ў адной з канферэнцыяў. Яна сказала: часам словаў недастаткова, важныя дзеянні. Ці сябры дэмакратычнай Беларусі гатовыя да дзеянняў, ці пакуль толькі да словаў падтрымкі? На жаль, збольшага гэта словы, і гэта не таму, што няма палітычнай волі, хаця я таксама бывае бракуе, але не хапае інструментаў. Усе тыя міжнародныя структуры, якія павінны былі вырашаць крызісы, як цяпер расійская агрэсія супраць Украіны ці палітычны крызіс у Беларусі, яны не маюць на гэта інструментаў. Напрыклад, у ААН фактычна ёсць толькі Рада бяспекі, якая можа прыняць рашэнне і змусіць рэжым Лукашэнкі спыніць рэпрэсіі, тэрор,
але ў Радзе бяспекі параліч, тому што ёсць краіны, якія будуць блакаваць сваім права вета любое такое рашэнне. А іншыя агенцыі і інстытуты ААН, там, Міжнародная арганізацыя працы, там, Рада па правах чалавека, вельмі часта яны маюць такую рэкамендацыйную функцыю. Вельмі добра, што яны гавораць, абазначаюць праблемы, але няма магчымасці прыцягнення да адказнасці. Альбо Міжнародны суд ААН мае вельмі абмежаваныя магчымасці. Гэта, па ідэі, тое месца, дзе зараз трэба разглядаць тыя злачынствы, якія Расія робіць ва ўкраіне, і тыя злачынствы, якія рэжым робіць у Беларусі, але у іх няма інструментарыю на сённяшні момант, каб вот этих всіх сілавікоў-губопікаўцаў і, уласна, сам рэжым Лукашэнкі пакараць. Ну і мы спрабуем вось у тых абмежаваных магчымасцях, той невялікай прасторы знаходзіць інструменты, дзе можна паўплываць на сітуацыю, стукнуць па руках Лукашэнкі і падтрымаць людзей. Але давайте не будзем мець ілюзіяў. Так? Ніхто за беларусаў усіх нашых праблемаў не павырашае, але яны, хаця бы нашыя саюзнікі, яны будуць прыкладаць намаганні у тым, каб Лукашенко не адчуваў уседазволенасці. Я думаю, што да рэчы, пра гэтыя намаганні. Літаральна перад эфірам 10-15 хвілінаў у акаунце міністра замежных справаў Польшы Радослава Сікорскага з'явілася інфармацыя, што ён абмяркоўваў падчас візіту ў Штаты шляхі вызвалення беларускіх палітвязняў з амерыканскімі ўладамі. Гэта нейкі паралельны трэк з тым, што вы робіце. Гэта падобна на нешта такое, як было вызваленне там расійскіх агентаў узамен на расійскіх апазіцыянераў, пра што беларускія дэмсілы нават не ведалі. Ці гэта разам з вамі ўзгодненая ініцыятыва? Гэта, ну, давайте я не буду вдаваться в детали, история, что это не просто на посадке. Значит, я думаю, что это и тое, так? Это и магчымасці обмену, але я не думаю, что в ближайшие месяцы, там, на вот в этом году, ну, обмен магчымы. Хотя бы тому, что няма яшчэ аднаго красіка. По дыскусіі трэба быў красіку, і ён усё вывернуў, каб красіку атрымаць. Але, напрыклад, працягнуць нейкім чынам працэс вызвалення, які пачынаецца цяпер. Гэта магчыма. Для Польшчы і для міністра Сікорска найважнейшае, конечно, это пачобутыя беларускія палякі. І у гэтым напрамку я ведаю, што міністр Сікорскі на кожнай сустрэчы, кожным інтэрв'ю прыкладае намаганні. Ну і тут наш інтарэс супадае з Польшчай. Таму і з Польшчай, і з міністрам Сікорскім размаўлялі, і з заходнімі ўрадамі размаўлялі. І ёсць каналы камунікацыі з Менскам, што там не казалі. Але праблема, бачыце, не на баку нашых саюзнікаў, там, не на баку дэмакратычных сіл, праблема на баку Менску, рэжыму Лукашэнкі, які проста сябе неадэкватна паводзіць, раскруціўшы это махавік рэпрэсію і сам не хоча ці не можа яго спыніць. Бачу, што Франак ідзе па лётніше адразу, там нават бачу, што хіба што ўжо да самалёта недзе ідзе. Это нашым гледачам кажу, які не разумеюць, што адбываецца. Франак вяртаецца са Злучаных Штатаў. Апошняе пытанне хутка тады задам і хуткі адказ папрашу. На генасамблею ААН быў запрошаны сам Лукашенко, але ён не паляцеў. Яго там прадстаўляў былы міністр замежных справаў Алейнік, ну і прамовіў ужо дзейны ягоны міністр замежных справаў Рыжанкоў. Чаму дыктатар не скарыстаўся з гэтай трыбуны? Ён жа вельмі любіць прылятаць недзе в іншыя краіны і выступаць. І раней у Нью-Йорк прылятаў часта. У Нью-Йорк прылятаў, але не так часта. Усіх дыктатараў, прэзідэнтаў запрашаюць на генасамблею. Тут не было такой магчымасці не запрасіць яго. Але я думаю, што Лукашенко першае баіцца ляцець, як там паўплываюць санкцыі на яго асабіста, на ягоную дэлегацыю. На чым ляцець, таму што самі самалёты знаходзяцца пад санкцыямі. Які будзе прыём для яго. Я ўпэўнены, што ён будзе сябе там адчуваць, як і цяперашняя дэлегацыя рэжыму у такім у акопе, там хавацца ад магчымых пратэстаў, ад замежных лідараў. Ім там нічога асабліва няма. Яны прыходзяць, бяруць трыбуну і збягаюць адразу ад пабліка, так, каб ніхто іх не закрануў. Ён едзе толькі туды, дзе яму бяспечна. Так? Ён быў, напрыклад, на копе, гэта кліматычная канферэнцыя у Дубаі, здаецца, так, у мінулым годзе, таму што яму там было бяспечна. Я думаю, што ён паляціць таксама на КОП у Баку, які адбудзе на наступным годзе. Але генасамблея яму значна больш, там больш высокі ўзровень, больш палітыкаў і гэта Нью-Йорк, так, дзе ён не адчувае сябе ў бяспецы. Таму я думаю, што гэта прычына. Але зноў жа я спекулюю, таму не бярыце мае словы як там. Дзякуй вялікі за гэты каментар. У такіх тым больш умовах Франак Вечорка, галоўны дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на сувязі.
Вяртаемся ў Беларусь. Тое, што беларускі аграпрамысловы комплекс – гэта суцэльная сістэма прыпісак, падманаў, дыхавання фактаў для нашых гледачоў не сакрэт. Але я ўсё роўна кожны раз здзіўляюся, калі атрымліваю новыя доказы. Афіцыйна ў нашай краіне афрыканскай чумы свіней няма, але чамусьці ёсць загад стварыць камітэт змагання з гэтай інфекцыяй. Сакрэт адкрылі прадстаўнікі экспертнай ініцыятывы Белпол, якія перадалі нам афіцыйныя дакументы за жнівень-верасень, якія паказваюць не толькі наяўнасць АЧС, але і рэкордна высокі паморак кароваў у цялят у калгасах, а таксама шматмільярдныя даўгі за салярку, ну і сумную праўду пра будучую пасяўную. Юлія Цяльпук працягне. Мазырскія аграпрамысловыя гаспадаркі сярод найбольш паспяховых на Гомельшчыне. Кіраўнікі мясцовага саўгаскамбінату «Зара» на гэтым тыдні прымалі гасцей у зялёным рапсавым полі. Чыноўнікаў і журналістаў на саўгасны свінакомплекс не паклікалі. Месяц таму там панавала афрыканская чума свіней, усё пагалоўе, а гэта 55 000 асобінаў, адправілі на могільніка, працаўнікоў звольнілі на перыяд прастою. Белпол атрымаў гэтую інфармацыю ад надзейных крыніцаў. Очень большое количество магазинов закрылось из-за этого. Но про это, естественно, никому не говорят, потому что если это станет известно, значит, надо будет кого-то найти виноватого. Утаіць такое ад галоўнага агранома краіны не ўдалося. На пачатку жніўня той прыехаў на Гомельшчыну, але на іншае прадпрыемства, прычэпленае да мазырскага НПЗ і адпрасаванае перад візітам Полесье Агроинвест. Збіраў меркаванні. Ну а как у тебя с этой чумой? Бог миловал. Значит, дело не только в кабанах. Дисциплина везде должна быть на комплексах. Дысцыпліна працы і выкананне тэхналагічных рэгламентаў – аснова прыросту статку ў жывёлагадоўлі, паўтарае Лукашенко. Гаспадарка мае быць агароджаная, абсталяваная клеткамі, дамкамі, подсціл для жывёлы сухі, якасная ежа і пітная вада, своечасовая вакцынацыя. Калі гэтага няма, жывёла хварэе і памірае. Белпол перадаў нам жнівеньскую пастанову калегіі камітэту сельскай гаспадаркі і харчавання гомельскага аблвыканкаму, у якой сумная статыстыка. На графіку гаспадаркі лідаркі сваіх раёнаў у паморку быдла. У тым жа Петрыкаўскім раёне, што наведваў Лукашенко, на прадпрыемстве Запаветы і Ільіча паміраюць 12 асобінаў са 100 пры дапушчальным у галіне паморку 2 галавы на 100. У саўгасе «Зара», што ў Лоеўскім раёне, 12 з паловаю галоваў на 100. Смяротнасць ненарматыўная ў 119 гаспадарках, у 19 раёнах пры агульнай колькасці 202 гаспадаркі. На самом деле цифры еще больше. То есть специалисты на местах стараются любыми способами скрыть этот падеж. Для чего мертворожденных пишут? Для того, чтобы, теленок просто, возможно, умер там в первые недели жизни, месяцы жизни, да, его просто не написали. Для того, чтобы скрыть падеж, а падеж всегда был в колхозах очень большой. Просто теленок родился, его даже не пишут, что он родился. Вот в этом месяце родилось там 50 телят, до конца месяца дожило 40, значит написали, что родилось 40. Такія незапісаныя жывёліны называюцца абязлічанымі. За іх наяўнасць кантралёры штрафуюць. Паводле справаздачы, у студзені-ліпені сёлета загінулі больш за 13 000 цялятаў. Амаль палова з іх малыя да 2 месяцаў. У групе ад 2 да 6 месяцаў акалелі больш за 3200 цялятаў. Яшчэ столькі ж у групах паўгода-год і пасля года. У асноўным статку не выжылі амаль 4000 кароваў. У 49,5% загінулых жывёлінаў ад агульнага паморку жывёлы пастаўленыя дыягназы, абумоўленыя парушэннямі тэхналогіі кармлення. Дысперсія, гастраэнтэрыт, тымпанія, дыстрафічныя змены ў органах стрававальнай сістэмы. У 42,5% пастаўленыя дыягназы, абумоўленыя парушэннямі тэхналогіі ўтрымання. Бронхапнеўманія, асфіксія, перытаніт, траўмы ўнутраных органаў і канцавінаў. Гомельшчына толькі прыклад, што адлюстроўвае агульную карціну. Летась паморак толькі быдла дасягнуў 222,5 тысячы галоваў. Антырэкорд у гісторыі статыстычных назіранняў. Сёлета яшчэ горш, абураўся Лукашенко ўвесну. Для создания видимости выполнения поручений скот передается в организации, которые не в состоянии обеспечить его содержание и кормление. А может, просто на бумаге передается. Органы местной власти, руководители хозяйств зачастую вместо контроля за дисциплиной способствуют ее нарушению. Нет строгого контроля со стороны государственной ветеринарной службы.
Не стае заатэхнікаў, механізатараў, асенізатараў. З году ў год недабор студэнтаў на сельскагаспадарчыя спецыяльнасці. Кар'ера ў аграпрамысловым комплексе прываблівае мала каго, кажа даследнік Варшаўскага універсітэту і наш калега Алесь Папко. Гэта сістэма селекцыянуе наверх такіх крепкіх хозяйственнікаў, як мы іх называем, і гэтыя людзі, якія з аднаго боку падобныя да армейскіх маёраў з іх воплем «найдзі, радзі, украдзі», а з іншага боку, якія здольныя і самі скрасці, і здольныя і не баяцца, што іх пасадзяць, а яшчэ ўмеюць фальсіфікаваць статыстыку. Фальсіфікацыі і прыпіскі – гэта пагоня за недасяжнымі паказнікамі, вызначанымі рэжымам. Яна пачынаецца ў раслінаводстве, ад якога залежыць кармавая база ў жывёлагадоўлі. Завышаюць вынікі ў нарыхтоўцы сіласу, ураджай збожжа і надоях малака, якім маюць выпойваць цялятаў. Пазбаўляюцца ад прыпісанага коштам здароўя жывёлы, казаў нам Мікалай Лысянкоў у жнівеньскім интервью. Колхоз продавал молока только 70% от надоенного. А остальное якобы спаивали телятам. Но на самом деле его просто не было. Его не надоили, его телятам споили, а телята не выросли, они сдохли с голода. Тое самае са збожжам, якога жывёла насамрэч не з'ела. Прокуратура выхоплівае толькі частку схемаў. Давал указания подчиненным о невнесении сведений о падеже телят в официальные документы. Работники принимали живой товар, занижая его вес и категорию. За счет неучтенного веса скрывался образовавший в организации падеж. Вынік закономерны. На лаве подсудных 11 человек. Праца ў галіне магла быць больш прывабнаю, менш рызыкоўную і лепш аплатную, калі б гэта была ферма, якою кіруе прадпрымальнік, а не часовы прызначэнец. Калгас такая чорная дзірка, у які загружаюцца вялікія рэсурсы, але самі калгаснікі, само кіраўніцтва не здольнае зарабляць, таму што гэтыя грошы асядаюць, грошы зарабляюцца на вышэйшых узроўнях перапрацоўкі, а самі калгасы гэтыя сядзяць на спісанні крэдытаў, на субсідыях, на пастаянных датацыях. Без такога падтрымання шмат якія дзяржаўныя гаспадаркі банкруты. Другі дакумент, які перадаў нам Белпол, вераснёўскі. Датычыць ён запазычанасці за паліва ў тых жа 19 раёнах Гомельшчыны. Больш за 500 000 рублёў пазыкі за салярку ў Добрускага, Жлобінскага, Калінкавіцкага, Рэчыцкага і Брагінскага раёнаў. В Беларуси 90% колхозов не способны провести ни уборочную, ни посевную самостоятельно. А для того, чтобы это обеспечить, по линии вертикали власти выдавливают у концерна Белнефтехим топливо, вот поставь топливо колхозам, а мы потом рассчитаемся. Они рассчитаются. Камітэт сельскай гаспадаркі і харчавання гомельскага аблвыканкаму даручыў райвыканкамам пракантраляваць, каб стратныя арганізацыі нейкім чынам аплацілі хаця б 30% рахункаў. У тым ліку шляхам заключэння дамоваў аб ускладанні абавязанняў на трэцюю асобу арганізацыю, што ажыццяўляе перапрацоўванне здадзенай сельскагаспадарчай прадукцыі. Такім чынам фінансавы цяжар кладзецца на плечы вытворцаў сельгаспрадукцыі, бо калі калгас не збярэ ўраджаю, не засее азімых і не накорміць жывёлы, на лета вытворца застанецца без сыравіны. Такі рэальны тэхналагічны рэгламент застанецца ў галіне, пакуль яна функцыянуе ў планавай эканоміцы. Юлія Цяльпук, Белсат. Вось такія жахі ў беларускім сельскім гаспадарстве. А мы працягваем наш цыкл гісторыю пра Свята-Елісаветінскі манастыр. Як ужо жартуюць калегі ў нашай камандзе, крыжовы паход супраць антыхрысціянскай дзейнасці, якой займаюцца прадстаўнікі гэтай беларускай пляцоўкі. Менавіта ад свята-елісаветінцаў можна пачуць заявы, што развязаўшы не адну вайну Пуцін, гэта пасланнік Господа. Свята-елісаветінцы збіраюць грошы на бронекамізэлькі, каскі ды транспарт для расійскіх забойцаў, што ўварваліся ва ўкраіну. Ідэалагічны рэй у манастыры вядуць протаіерэі Андрэй Лемяшонак і сястра Аляксандра. З іх навукі і бласлаўлення людзі адпраўляюцца ваяваць супраць Украіны, адбываюцца крыжовыя шляхі пад расійскім трыкалорамі і з георгіеўскімі стужкамі. А яшчэ мы не перастаем падкрэсліваць, што Свята-Елісаветінскі манастыр – гэта сапраўдная бізнес-імперыя. Пры гэтым грошы на дапамогу агрэсарам і забойцам прадстаўнікі гэтай імперыі збіраюць на захадзе, дзе свабодна прадаюць уласную прадукцыю. На мінулых выходных нашая здымачная група злавіла прадстаўніцу Свята-Елісаветінскага манастыра за гандлем у Польшчы. Манахіня спачатку хлусіла, што яна не з Беларусі, а з Польшчы, а пазней увогуле перастала размаўляць. Зрэшты, глядзіце самі.
На месцы падзеяў працаваў Владзіслаў Корсак. Цэнтр Уладавы – тэрыторыя паміж касцёлам святога Людовіка, комплексам сінагог і праваслаўнаю царквою нараджэння Найсвяцейшай Маці Божай. Штогод у верасні сюды з'язджаюцца госці фестывалю трох культураў, што спрадвеку тут мірна суіснавалі – каталіцкай, юдэйскай і праваслаўнай. Прадукцыю ўласнай вытворчасці на фестывалі трох культур ва Уладаве прэзентуюць манастыры і рэлігійныя установы з многіх краінаў свету. Не першы год гандлюе тут і Менскі праваслаўны свята-елізаветінскі манастыр. Вось яго непазначаны намёт. І ўсё б нічога, але ёсць нюанс. Кіраўніцтва і манахіні манастыра адкрыта падтрымліваюць расійскую агрэсію супраць Украіны, збіраюць грошы і гуманітарную дапамогу для акупантаў. А яшчэ, як самі пра тое кажуць, вядуць духоўную барацьбу з нячыстым захадам. За святую Русь, так сказаць. Відаць, рэлігія не забараняе пры гэтым зарабляць грошы ў краінах НАТО. Завіталі да іх у госці. У сястры Ірэны, гэтак яна сябе тут называе, выбар багаты. Сярод іншага бачым шампуні, мыла ручной працы, бальзамы, шмат відаў гарбаты на травах, сіропаў, настоек, крэмаў, мазяў, сувенірную прадукцыю з расійскім каларытам. Якую установу вы рэпрэзентуеце? Манастыр Святой Елизаветы. А дзе ён? У Менску. Гэта свята-елізаветінскі манастыр? Так. А вы з Менску прыехалі? Не, я з Польшчы. Цікава, але ж вы, напэўна, ведаеце пазіцыю манастыра протаірэя Андрэя Лемяшонка, што яны падтрымліваюць расійскую агрэсію ва ўкраіне. І гэта не перашкаджае ім зарабляць грошы ў краінах НАТО, у тым ліку ў Польшчы, якая ёсць саюзнікам Украіны. Што вы можаце сказаць на гэта? Ці вас гэта неяк кранае? Я ўжо сказала вам, што не даю ніякіх каментароў. Як у вас ёсць пытанні, то прашу звяртацца ў манастыр. Ніякіх каментароў не даю. Можа, хаця б пра ўласнае стаўленне раскажаце? Выбачаюся, але вы не ўзялі дазволу і перашкаджаеце. Ведаеце, гэта прыватнае пытанне. Вы не ўпаўнаважаныя такія прыватныя пытанні задаваць. Гэта вельмі непрыгожа. І вы перашкаджаеце. Галоўны арганізатар фестывалю трох культураў – музей сінагагальнага комплексу ва Уладаве. Ці ведаюць арганізатары, хто гандлюе ў намёце без пазнак? На ваш знакаміты фестываль прыязджаюць госці з Украіны, з Беларусі. Так, вядома, адна з удзельніц кірмашу, сястра, якая прыязджае сюды з Беларусі. На жаль, ёсць такая праблема, што адміністрацыя рэлігійнай установы, якую рэпрэзентуе гэтая сястра, афіцыйна падтрымлівае вайну ва ўкраіне. Яны збіраюць сродкі для расійскай арміі. Праўда? Я не ведала гэтага. Тое, што яны заробяць тут у вас, можа пайсці на падтрыманне вайны. Мы сапраўды гэтага не ведалі, бо гэта вельмі мілая сястра. У сваёй заяўцы яна пазначыла, што хоча зарабіць на ўласныя патрэбы, на патрэбы манастыра. Вяртаемся да сястры Ірэны, нагадаем ёй, што яна з Беларусі, а не з Польшчы. Мы паговорили з адміністрацыяй фестывалю, і нам сказалі, што пані з Беларусі, а не з Польшчы. Для чаго пані нам кажа неправду, калі яна сястра манастыра, тым больш? Можете распавесці? Калі ласка. Я ж нічога такога не пытаю, просто хочу, каб вы правду сказалі. Сястра Ірэна больш на кантакт не ідзе. Даць аўдыякаментар пагадзіўся стараста ўладаўскага павету, якога мы сустрэлі тут жа. Добра, што гэта інфармацыя да нас трапіла. Думаю, пасля пэўнага аналізу з дырэкцыяй музею мы выключым у наступным годзе магчымасць удзелу ў фестывалі гэтага прылаўку. Трэба прызнаць, прадукцыя свята-елізаветінскага манастыра паводле нашых назіранняў карысталася вялікай папулярнасцю на фестывалі ва Ўладаве. Ці ведаюць пакупнікі, на што могуць пайсці іхныя грошы? Пайду аддам ім тое, што купіла. Вельмі здзіўленая, што яны ўвогуле тут прысутнічаюць з такой пазіцыяй. Мы не бралі гэтага пад увагу, не думалі пра гэта. Не хачу кранаць тэмы ваеннай палітыкі. Гэта вельмі дрэнна.
У такі час гэта вельмі дрэнна. Не першы год і не першы раз набываю. Вы ведаеце, што гэта за манастыр? Таксама рабіла інтэрнэт-замовы ў гэтым манастыры. Вы разумееце, што гэты манастыр з Менску, з Беларусі. Усё ведаю і ўсім раю. А калі б вы ведалі, што грошы, якія вы заплацілі, могуць пайсці на падтрыманне расійскай агрэсіі, вы б купілі наступным разам? Не хочу каментаваць, дзякуй. Манастырская інтэрнэт-крама сапраўды папулярная ў Польшчы. Дзякуючы расследаванню нашых калегаў з сайта «Вот так», якія падрабязна апісваюць схему працы свята-елізаветінцаў, Белсат атрымаў адмысловы каталог манастырскай прадукцыі для гэтай краіны. Сотні самых розных прадуктаў. Сотні. Што ж да офлайн-гандлю, то ў вандроўках па Еўропе сёстрам дапамагае ўласны аўтапарк манастыра. Ён складаецца ў асноўным з грузапасажырскіх бусаў «Мерседес Спрынтер». Кіроўцаў і працаўніц на заходні кірунак часта наймаюць не са складу братоў ці сясцёр манастыра. Шмат хто з іх абсалютна светскія асобы, выпускнікі Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту з веданнем як мінімум 2 замежных моваў. Паводле праекту «Хрысціянская візія» Дмітрый Карбалевіч, адзін з кіроўцаў, які вазіў у Еўропу сясцёр Мінадору і Німфадору, быў супрацоўнікам КДБ. Гэта пацвердзілі і кіберпартызаны. Прыбытак за одну паездку, якая доўжыцца ад тыдня да месяца, можа складаць некалькі дзясяткаў тысяч еўраў. Асноўныя партнёры манастыра ў Еўропе – каталіцкія цэрквы і дабрачынныя арганізацыі. Яны даюць начлег і рэкламуюць прадукцыю. У якасці падзякі сумнавядомы пратэерэй манастыра Андрэй Лемяшонак у сваёй установе называе іх еретыкамі. Пра гэта Белсату павёў адзін з былых працаўнікоў манастыра. Ну что, спасибо вам, братья и сестры. Спасибо. Адзін з папулярных кірункаў манастырскага офлайн-гандлю – Ірландыя. Напрыклад, на сайце каталіцкага прыходу святога Олівера Планкета ў Белфасце і цяпер можна знайсці заклік набываць тавары ў онлайн-краме Менскага манастыра. Кажуць, гэта дапамога бедным, хворым і бяздомным асобам. Благодарим жителей Минска и группы «Помощь братьям» и матушку Александру. Дабіраюцца сёстры за Атлантычны акіян. Сёлета ўвесну пабывалі ў канадскай правінцыі Онтарыё. Там са сваёй прадукцыяй наведалі царкву Святой Марыі ў Ліндзі і царкву святога Язэпа ў Бауменвілі. У Нямецчыне дзеяць грамадская арганізацыя «Сябры свята-елізаветінскага манастыра». Сярод яе мэтаў стварыць станоўчы імідж гэтай установы і збіраць ахвяраванні. Акрамя так званых еретычных прыходаў, свята-елізаветінскі манастыр актыўна карыстаецца пракладзенай РПЦ па ўсім свеце лагістыкаю. Ёсць заходнееўрапейскія экзархаты або амерыканскія, аўстралійскі. Гэта наладжаная, моцна разгалінаваная інфраструктура, якой гэтая царква карыстаецца здаўна. Но калі ў гэтую інфраструктуру укладаць шалёныя нафтадолары, як гэта робіць і Пуцін, то мы разумеем, што яна будзе бесперабойна існаваць цягам стагоддзяў. Патэлефанавалі ў прыёмную свята-елізаветінскага манастыра, каб даведацца, як увогуле ў іх дзейнасці можа спалучацца столькі ідэалагічных супярэчнасцяў. Адказ там кароткі. Нет благословения такую информацию предоставлять, разговаривать на такие темы. Паводле хрысціянскай візіі сёлета свята-елізаветінскі манастыр рассылае па каталіцкіх прыходах заходняй Еўропы лісты. У іх адмаўляе любое дачыненне да падтрымання расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Маўляў, займаемся толькі гуманітарнай дапамогай ахвярам вайны. Аднак на ўнутраных сходах манашкі ўсё ж скардзяцца, што розгалас у медыях рэальна звужае ды абмяжоўвае іхныя кантакты і магчымасці. Чытайце расследаванне цалкам на сайце «Вот так» ужо ў гэты аўторак. Уладзіслаў Корсак, Белсат. І вяртаемся з акіяну ў Нью-Йорк, адкуль і пачыналі нашае выданне. Акрамя Генасамблеі ААН, на якой прысутнічалі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў і рэжыму Лукашэнкі, наша краіна была прадстаўленая і на культурнай сцэне. У сэрцы Нью-Йорку, на Манхэттане, у тэатры «Ля Мама» адбылася прэм'ера і цяпер працягвае ісці п'еса КС-6 «Small Forward» беларускага свабоднага тэатру. Гэта гісторыя беларускай баскетбалісткі Кацярыны Сныцінай, якая адважылася сказаць «не» гвалту ў часе пратэстаў 2020 года. Але адначасова гэта гісторыя ўсіх беларусаў, якія змагаліся тады і працягваюць свае змаганне за свабоду цяпер. Гісторыя адвагі і гісторыя болю. Адметнасць спектаклю ў тым, што вядомая спартсменка Кацярына Сныціна іграе ў пастаноўцы самую сябе.
На нью-йоркскую прэм'еру выбраўся мой сувядоўца па праграме «Тыдзень» Сергей Пацасоны, і ўжо цяпер крышку атмасферы тэатру і пастаноўкі. Для мамы. Театр с 60-летней историей. Поэтому, это на самом деле честь тут выступать. Это той момент, когда ты себя бачишь на афише. Что-то в этом есть, когда ты на улице Нью-Йорка видишь свое лицо на афише. Тем более, это не только афиша спектакля, это афиша 63-го сезона. И отрывается, что мы тут самое головное у этом театре. А где сама зала? Покажешь? Придем господарства Today, не у всех его пускаюсь, не ведаю, как это выглядит. Нет, вот эта история для мамы. Эллен Стюарт, которая основала этот театр, Наталья с Николаем, они долго дружили, но уже скончалась, к сожалению. Она сделала этот театр именно для того, чтобы все, кто не мог выступать на Бродвее со своими спектаклями, потому что Бродвей — это все там мюзиклы, красиво должно быть, никаких политических стейтментов, то эти люди могут все это делать здесь, двери всегда были открыты. А вот это наш зал. Стулья как бы выставляются по мере заполнения зала. Тут там, там наверху еще сидят. Бачим самое істотное, самое главное во всей этой истории. Да, это... Портреты политичных вязней господарства, они лежат тут на каждом кресле. Так само QR-коды. Да. Ни «Свободный театр», ни я, наверное, сейчас на данном этапе не представляем, чтобы делать какие-то проекты большие без того, чтобы не упоминать политзаключенных или брать какую-то чью-то одну отдельную историю и рассказывать о ней. Поэтому это что-то, что, к сожалению, мы это делаем, потому что у нас такая ситуация в стране, и мы продолжим делать, пока все не будут свободны. Але як гэта для сябе выглядае? Ці ты ўсё ж такі, калі паспрабавала гэтай акторскай працы спорце, акторства, ці гэта не той выбор, які трэба рабіць? Моя спортивная карьера на данный момент, я не знаю, не буду, конечно, забегать вперед, но на данный момент моя спортивная карьера для меня была, не могу сказать, что интереснее, но мне было прикольнее. Господарства, калі хочаце пабачыць спартоўку Каці Слыціну яшчэ і ў галоўнай ролі тут у «Ля мама» у Нью-Йорку, ёсць у вас такая магчымасць, ідзіце абавязкова гэта зрабіце. Мы прыйшлі дзеля гэтага сюды. Пасля такой прэзентацыі Сергей Пацасоны паразмаўляў з Кацярынай Сніцынай. Інтэрв'ю было запісанае за некалькі гадзінаў перад пастаноўкай і наўпрост на сцэне тэатру «Ля мама». Як гэта быць вядомай спартоўкай, а цяпер бачыць сябе на афішах на вуліцах Нью-Йорка, навошта гэта ўсё і што самае галоўнае ў гэтай пастаноўцы, глядзіце ўжо цяпер. Господарства, просто тут, на гэтай тэатральнай пляцоўцы, мы сустракаемся з Кацяй Сніцінай перад спектаклем. Вітаю, Каця. Так. Катя, як гэта быць у Нью-Йорку на Манхэттене ва ўласным спектакле и играть самую себя? Когда я сюда приехала пару недель назад, я пришла на следующий день, утром мы пришли к театру, к «Ля маме», и ты просто идешь по Нью-Йорку, и на здании видишь свое лицо. Вывеска, это еще они взяли нашу фотографию для анонса всего сезона своего, и я просто скакала вокруг этого постера на улице. То есть я Наде говорю, я не верю просто, что со мной происходит. То есть ты к этому постепенно идешь, ты репетируешь в Лондоне, ты устаешь, вы что-то создаете, но это уже было такое начало вот финального такого отрезка, и такое ощущение, что, невероятно, что ты здесь. У той же час адбываецца прэм'ера, і гэты момант як прайшоў? Гэта нервы, гэта стресс, ці такі адреналин, что не заўважаеш нічога? Это, наверное, было все вместе, потому что я сидела, готовилась, за кулисы сидела, и у меня начинало биться все внутри сердца, все вот так вот клокочет внутри, и я понимаю, что
это чувства, которые у меня когда-то были перед важными баскетбольными матчами, но последние несколько лет они уже отсутствовали, наверное, из-за перебора, из-за просто того, как долго я в баскетболе. И вот они меня вернулись перед спектаклем важным, и я такая: о, ну, классно, прикольно. Вот, как минимум ради таких моментов стоило уже заниматься вот чем-то таким новым для себя, и это трудно, я не думала, что мне будет так трудно, но оно того, конечно, стоит. Как минимум вот эти моменты, я уже не говорю про всю остальную дальнейшую цепочку, что мне хотелось что-то делать для нашего протеста в мире, мне хотелось что-то сделать для белорусов, и вот это в одном проекте у меня умудрилось при помощи Свободного театра умудрилось все это собрать, чтобы как бы все свои какие-то нереализованные какие-то идеи вот выплеснуть одним проектом. То, что ты кажаш, зрабіць штосьці для беларусаў, а што канкрэтна ў гэтым праекце для беларусаў? Это я отталкиваюсь от того, как я разговаривала с белорусами после спектакля, и когда ко мне подходили люди, мы их всех знаем, не буду называть имена, но люди с слезами на глазах мне говорили, что: Катя, спасибо, мы хоть и были в это время в Минске, тут кадры протестов, тут кадры избиений, мы через все это сами прошли 4 года назад, но понятно, что за это время эмоции, они укладываются немного и так далее, и говорят: спасибо, что ты нас вернула в это время, и это было какое-то, это их объяснение, я сейчас ничего не буду придумывать, что ты в это обратно возвращаешься, но это не плохие воспоминания, это воспоминания, которые тебе опять вот возвращают туда, дают вот эту злость для борьбы, злость, которая тебе помогает энергию аккумулировать для продолжения, да, своей какой-то деятельности. Поэтому вот это было просто после первых 2 спектаклей, мне люди это говорят, и я понимаю, что, ну, вот это то, что мне хотелось. Я еще даже не знала, наверное, как это будет формулироваться, да, но это вот действительно это офигенно, что вот благодаря этому спектаклю у людей возникают такие эмоции. Мой друг сказал, что он художник, он сказал, что я уже на протяжении нескольких месяцев ничего не делал в поддержку протестов. Вот спасибо за спектакль. У меня вот я сейчас сижу, буду думать над новыми идеями, мне хочется опять вот с новыми какими-то силами, что ты меня вернула в этот наш кровавый период. И вот он придал опять вот эту вот энергию для продолжения протеста, потому что понятно, что за 4 года у нас у всех разные эмоциональные периоды. И я рада, что мы со Свободным театром смогли немножко такой толчок дать людям. Нельга забывацца, і таксама тыя людзі, беларусы, якія прыходзяць на спектаклі, яны гавораць пра тое, што гэта самы цяжкі для іх момант, калі яны бачаць гэтыя кадры, калі ком падступае і цяжка дыхаць, людзі пачынаюць плакаць. Тут амерыканскія гледачы, яны не зусім разумеюць, што адбываецца. Я в лобби выходила с людьми, здоровалась с американцами, с Коста-Рики, французы были. То есть они, из-за того, как это все сделано, они теперь понимают контекст. Они понимают, что произошло в нашей стране и происходит с 2020 года. То есть Николай Халезин, Наталья Калиде и всей съемочной группе, и всем продакшену им удалось сделать так, чтобы у меня за спиной, потому что я не вижу большинство видео, которые проецируются на эти 2 экрана, но им удалось сделать так, что люди, которые сидят там и смотрят на все это действие, они понимают, о чем я рассказываю. Таксама на крэсла гэта ўжо традыцыйна для Свабоднага тэатру раскладваць улёткі, каб навязаць да нейкай праблемы. На гэтым спектаклі мы бачым твары палітычных вязняў, беларускіх палітычных вязняў, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Таксама вы гаворыце пра гэта? Да, потому что это очень актуальная проблема для нас, и это, странно, конечно, сказать, но отличная возможность для того, чтобы попросить людей помочь. Потому что тут не только белорусы, тут и американцы, и другие люди, и там буквально за 2 клика ты можешь помочь семье политзаключенного, ты можешь написать письмо политзаключенному. То есть это какие-то довольно-таки простые вещи, которые надо адаптироваться к современному миру, где у человека теряется интерес, да, через 5 секунд, грубо говоря. Вот. И такая возможность, когда Наталья в конце спектакля выходит и просит это сделать, потому что мы здесь, мы дышим этим воздухом свободы, но сейчас в Беларуси больше, чем 1300 политзаключенных и 1000 их родственников и семей, которым нужна наша поддержка.
Гэта гісторыя, якая нават у назве мы бачым small forward, так, гэта твой нумар таксама КС6, small forward, гэта тое, чым ты займалася ў спорце, гэта твоя персанальная гісторыя, але ўсё ж такі, у гэтым спектаклі гэта больш пра цябе ці больш пра кожнага беларуса? Мы, когда начинали делать этот спектакль, я думала, что они там напишут? Ладно, там, играла за национальную команду, потом оттуда ушла, да. Не знаю, поддерживала белорусов, что еще можно обо мне такого написать, чтобы это было интересно людям. Но когда я начала читать сценарий, когда мы начали над этим работать, мы начали с Колей это обсуждать и так далее, я понимаю, что мне моя простая история казалась такой простой, но на самом деле многие в ней могут найти что-то для себя. И, может быть, это заставит их на себя тоже посмотреть, что я, в принципе, ничего такого особо необычного не делала с 2020 года по сравнению там с другими людьми, да, которые тоже участвовали в протесте. И мне казалось, что это ничего интересного, грубо говоря. Но история рассказана так, что ты просто живешь свою жизнь, ты живешь ее честно, и многие из белорусов так делают, кто не смог остаться дома после президентских выборов, вышел на улицу. И мне хочется, чтобы они на себя посмотрели в этот момент и поняли, как много они сделали в свое время, продолжают делать сейчас, просто потому что они не опускают руки или не сдаются вот этому режиму белорусскому и так далее. То есть, мне кажется, что в моей истории, это история простого человека, я хочу, чтобы люди понимали, что я просто девчонка из Минска, которая играет в баскетбол, играла. И в свое время я выбрала не молчать против насилия. А нас таких тысячи, нас таких миллионы. Просто вот обо мне есть такая история, но это история миллиона людей. 2020 год – гэта тая самая гісторыя, дзе мільёны беларусаў сказалі сваё «нет». Таксама у гэтым кантэксце узнікае пытанне: Беларусь не адпускае? К сожалению, нет. Ни в хорошем, ни в плохом смысле. Они не отпустят, мне кажется. Меня, по крайней мере, точно не отпустят. Я не вижу варианта, когда я просто перестаю читать белорусские новости, перестаю думать о том, что происходит с людьми в моей стране или с людьми, белорусами-мигрантами. Я для себя не вижу такого развития событий, что я просто начинаю жить свою жизнь оторванную. То есть я не хочу возвращаться в ту свою жизнь, какая у меня была до 2020 года, когда я не обращала внимания на то, что происходит в моей стране. Я больше так не хочу. То бок гэты спектакль, гэта, пэўна, таксама і сігнал, як бы там ни было, для рэжыму, бо прэм'ера адбылася ў часе генасамблеі ААН. Святлана Ціхановская таксама прыйшла на спектакль, была ў сябе ў грымёрцы, вы знаёмыя асабіста. Сігнал для рэжыму, што нічога ў 2020 годзе не скончылася. Я думаю, они знают из-за количества репрессий, которые продолжаются по сей день, из-за количества арестованных людей каждый день, каждый час, они понимают, что ничего еще... Оно там клокочет. Но как вулкан, оно внутри клокочет. Они это чувствуют, они это знают, они помнят эффект от этого. Поэтому что для меня, что для миллионов белорусов, я уверен, просто... Я и белорусы внутри страны, мы немного в разных ситуациях, и у нас есть разные возможности. У меня есть возможность об этом говорить, рассказывать о нашей ситуации миру. У них нет возможности даже надеть белую майку и красные штаны. Хаця ведаю, што солдата, на жаль, няма. Білеты яшчэ ёсць, іх можна набыць. То, пэўна, напрыканцы нашай размовы варта запрасіць беларусаў ісці на спектакль. Той, хто можа, той, хто едзе, як я, господарство мимо Нью-Йорку, каб прийти на этот спектакль? Запрашай. Белорусы, мы вас ждем. Приходите, это, мне кажется, это офигенно классно сделанный спектакль. Я обещаю вам, что я делаю на нем свой максимум, как актриса и как баскетболистка. И как бы это парадоксально звучало, но в этой кровавой истории как бы вы найдете, где кайфануть, в каком моменте посмеяться, в каком моменте даже поиграть со мной в баскетбол. Поэтому я приглашаю всех белорусов. И берите с собой друзей, американцев. И до встречи вот здесь. Вот я буду здесь, а вы будете сидеть вон там, и мы с вами встретимся.
Дзякуй, Катя, за гэты спектакль, дзякуй за тое, што ты робіш, і дзякуй за тое, што нагадваеш свету разам са свабодным тэатрам пра Беларусь і пра нашыя праблемы гаспадарства. Кацярына Сныціна, спартоўка, канешне ж, вядомая, але цяпер і актрыса. Запрашаем у Ля Мама ў Нью-Йорку. Дзякуй за гэтую размову. Вялікі. А на наступным тыдні нас чакае шмат важных падзеяў, звязаных з прыцягненнем дыктатара Лукашэнкі і ягоных служкаў да адказнасці за ўчыненыя імі злачынствы. Ад падзеяў 2020 года мінула больш за 4 гады, а ад пачатку вайны супраць Украіны амаль 3. І мала хто ўжо верыць у тое, што гэтая справа можа зрушыць з мёртвай кропкі. Але, як высвятляецца, увесь гэты час лакаматыў правасуддзя запраўлялі палівам, і калі ён рушыць, спыніць будзе вельмі цяжка. У пятніцу міжнародная арганізацыя Freedom House, украінскі цэнтр правоў чалавека «Зміна» і ініцыятыва «Белпол» прадставяць сумесны даклад па адказнасці рэжыму Лукашэнкі за выкраданне украінскіх дзяцей. Гэты даклад ужо ляжыць на стале суддзяў у міжнародным крымінальным судзе ў Гаазе. Але будуць і іншыя сюрпрызы. Сачыце за навінамі і заставайцеся з Белсатам. А я на гэтым развітваюся, зычу добрага вечара, удалага новага тыдня. Пабачымся ў эфірах Белсату ўжо ў неўзабаве.